Як і куды знік стары горад у Менску? Хто болей разбурыў, немцы ці саветы? І якую ролю ў гэтым адыграла НКВД? Адказвае доктар гісторыі Сяргей Абламейка з удзелам Сяргея Шупы. Невядомы Менск. Гісторыя знікнення. Добрый дзень, шановныя слухачы. У студыі Радыё Свабода я, Сяргей Абламейка, і мой калега Сяргей Шупа. Всім добрый дзень. Наш падкаст прысвечаны старому Менску. Гаворка пойдзе пра маю ўжо напісаную, але яшчэ не апублікаваную кнігу «Невядомы Менск. Гісторыя знікнення». Нас, Сяргея, можна назваць дзецьмі менскага бруку. Мы абодва нарадзіліся і выраслі ў Менску і вельмі балюча перажываем паступовую страту нашым родным горадам свайго гістарычнага аблічча. Тэма сённяшняй гаворкі – стары горад у Менску, дзе ён быў і ці быў наогул. І першым пачаць я бачу, што ў Сяргея ўжо ўзнікла пытанне. Так. Ты сказаў пра менскі брук. У нас брук трошкі розны, мы былі раскіданыя геаграфічна, але тым не менш Менск быў той самы. І скажы, як у цябе вот это захапленне Менскам узнікла? Ты герой этого падкаста, я тут табе буду дапамагаць, цікавыя розныя пытанні задаваць і раскажы гісторыю. Вось адкуль узялася ідэя гэтай кнігі, як ты дайшоў да такого жыцця? Я абараніў дысертацыю, і цяпер ты доктар гістарычных навук. Калі ласка. Кароткі адказ – гэта моя бабуля. Больш доўгі адказ можа гучаць так. У маім жыцці так склалася, што некалькі гадоў я жыў і выхоўваўся бабуляй, без бацькоў. А бабуля была старая мянчучка, яна нарадзілася ў Менску. Наогул моя сям'я жыве ў Менску з канца 19 стагоддзя. Роднае месца бабулі – это дом насупраць кіно «Перамога» на вуліцы Інтэрнацыянальнай у Менску. І все сябры жылі на старой Нямізе, яшчэ не збуранай. Я маленькім хлопчыкам там хадзіў, памятаю тыя двары. Гэта нашыя мясціны, мясціны майго дзяцінства. Скажы, Нямігу разбурылі, калі табе было колькі? 10 гадоў. Нямігу разбурылі ў 1972 годзе, і з гэтым звязана адна з маіх дзіцячых алюзіяў і ўспамінаў на стары Менск. Аднойчы бабуля ўзяла мяне з сабой у горад, прывяла за руку, і мы сталі на мосце над Нямігай па праспекце тады Машэрава, цяпер Пераможца. Тады паркавая магістраль. Так, конечно, тады паркавая магістраль. Мы глядзелі, як будаўнічая тэхніка цяжкая, кран такі вялікі, чыгуннай бабай разбіваў дамы на Нямізе, якія суседнічалі са школьным дваром. Это я цяпер ведаю, што это адзін з манастырскіх будынкаў 17 стагоддзя быў. Бабуля плакала, а я стаяў такі засяроджаны і разумеў, што адбываецца нешта важнае. Гэты ўспамін засеў мне надоўга ў памяць. Ну і нашы дні, вечары праходзілі часта пад аповеды бабулі пра вайну. І яна часта з крыўдай мне расказвала пра жудасныя бамбаванні савецкія Менску ў часе акупацыі. Проста літаральна даходзіла да такіх вар'яцкіх рэчаў, як апісанне, дзе чые кішкі былі, на якіх слупах і дратах пасля такіх бамбаванняў. Называлася прозвішча Грызадубава і іншых лётчыкаў. А вось калі ў Менску з'явілася таварыства так званае «Стары Менск», которое занялося нібыта рэстаўрацыяй ад імя гарвыканкама Менскага, это было ў пачатку 2000-х гадоў, я зразумеў, што Менску пагражае небяспека, ператварэння ў нейкі такі губернскі горад. Яны пачалі знішчаць, аднаўляць з новых матэрыялаў. І мне тады напісалася эсэ пра гэты няшчасны Менск, якое называлася «Каханы горад». Яно было апублікаванае ў нашай ніве з працягам у некалькіх нумарах у сакавіку 2005 году. І мае знаёмыя і сябры пачалі настойваць, каб я гэта эсэ выдаў брашурай. Это нават і Рыгор Барадулін быў, Владзімир Арлоў і іншыя, Дубавец. Натуральна, я задумаўся, як яе праілюстраваць. Пайшоў у фонды музея Вялікай Айчыннай вайны, з'ездзіў у Дзяржынскі архіў, паглядзеў, што маю, і аказалася, што нейкім дзіўным чынам у Менску было разбурана, і пасля вайны аказалася разбураным тое, што было, ў прынцыпе, запланавана да разбурення ў 30-е гады даваенным генпланам Менску.
Мяне это зацікавіла, я стаў больш цікавіцца, і ўрэшце рэшт мая цікавасць прывяла мяне яшчэ у 20-е гады і нават у падзеі 17-19 года, калі Менск рабіўся сталіцай Беларусі. Вось такім чынам нарадзілася гэтая Але кніжка. брашуру ты тады так і не выдаў. Ці ты шкадуеш пра гэта? Не, таму што напісалася цэлая кніжка. А можа, оно аднаму бы не шкодзіла, і выйшла б брашура, кагосьці, можа, яшчэ б зацікавіла, захапіла, а кніжка б сваім чарадом прыйшла. Так, і больш за тое, справа скончылася тым, што я нават па свеце паехаў, па замежных архівах і знайшоў некаторыя фоткі, так сказать, навізна якіх ужо пракісла ў пэўнай ступені, як у Бундесархіву апублікаваў калісьці знойдзеную мной там калекцыю. Вось, але тым не менш, што цяпер казаць? Але давай трошкі забяжым наперад, ты все ж такі сказаў, што маю напісаную яшчэ не апублікаваную кнігу. Калі, давай такі кароткі анонс даму, калі этую кнігу нарэшце можна будзе чакаць? І тады мы працягнем. Я спадзяюся, што тэкст будзе скончаны разам з працай над нашым падкастам, бо я цяпер раблю як бы рэкапітуляцыю, рэвізію гэтага тэкста, які прыляжаў 10 гадоў фактычна напісаны. Рыхтуючы гэтыя падкасты, я пераглядаю і буду нешта папраўляць. Я думаю, што ў наступным годзе тэкст будзе гатовы да выдання. Добра, значыць, вось ты ў такой падводцы згадаў пра так званы стары горад. Я, прызнаюся, што такі мікратапонім ці тапонім гарадскі не надта пашыраны ў Менску. Мы ведаем там, чулі верхні горад, там Няміга, Траецкае прадмесце, там тое прадмесце, сёе прадмесце. Стары горад, так вот як у Варшаве, Старówka, Сяна месяц у Вільні, у Менску не было чуваць такого. Што это за стары горад? У наш час ужо не было чуваць, і я яго таксама не ведаў. Толькі пачаўшы збіраць інфармацыю пра Менск, цікавячыся тым, што ўжо было напісана, я даведаўся, што сапраўды у Менску стары горад быў. Быў такі спецыяльны раён і такі мікратапонім. Гэта быў вельмі ўстойлівы мікратапонім. Старым горадам да вайны называлі раён замчышча, нізкага і рыбнага рынкаў з вуліцамі Замкавай, Новамясніцкай, Падзамкавай, Завальнай, Старамясніцкай, Казмадзем'янаўскай, Школьнай, Няміскай, там часткова Гандлёвай вуліцы і Падзамкавай на балоце. Ад якіх сёння нічога не засталося. Ніякага следу. А все яны, за выключэннем той, якую мы называем Падзамкавай на балоце, пазней саматужнай, былі забудаваныя вельмі шчыльна, мураванымі дамамі, і шчыльнасць забудовы квартала ў гэтай частцы старога Менску дасягала 80%. Напрыклад, Аркадь Смоліч у 1919 годзе ў сваёй геаграфіі Беларусі вось пісаў, мы можам працытаваць. У шырокай лагчыне паміж замкам і высокім местам знаходзіцца гандлёвы асяродак Менску. Такую ролю гэтая мясцовасць грае спрадвеку. Наогул, мусіць, тут і пабудаваўся спачатку Менск. Недарма ж народ дагэтуль называюць гэтую лагчыну старым местам. Давай трошку так тапаграфічна вызначымся. Высокае место — гэта высокі рынак, умоўна кажучы, пляц Волі, плошча Свабоды. І ваколіцы. І ваколіцы. А дзе, раскажы, дзе можна ўявіць сабе замак, канкрэтна ў сённяшняй там, дзе сёння яшчэ стаіць дом спорту, працоўныя рэзервы, ад яго і да крамы Алеся, той, дзе стаіць жылы дом. Ён цягнуўся дыяганаллю такой у бок школы, якая была ў двары, якая ёсць у двары крамы Алеся. Ну і там яшчэ ёсць фрагменцік вуліцы Замкавай, якая падыходзіла практычна да пляцу, які сёння называецца 8 сакавіка. Але, значыць, той кавалак вуліцы Замкавай, які захаваўся, ён фактычна ўжо быў па-за замкам. Ён па-за замкам. Значыць, калі працягнуць вуліцу Замкавую, трасу тое, што засталася, вось аж да рэчкі, вось гэта і будзе галоўная вуліца Замкавая, галоўная вуліца гэтага замку. Па беразе Нямігі быў адзін вал, а заканчваліся фактычна замкавыя ўмацаванні там, дзе цяпер Хмарачос на праспекце Пераможцаў. Гэта такая вяршыня таго паўкруга. Так. Гэта пікавая кропка такая гэтага замку. Вакол гэтых валоў пабудаваліся вуліцы Падзамкавая, Завальная і Новамясніцкая.
І гэтае замчышча упіралася ў рэчку фактычна вялікай такой гарой, так? Так, это была гора, по моих оценках, каля 20 метров схил. Значыць, это недзе калі? 50-е гады? 56-й год, калі пачалі Яе скопваць зрылі замчышча. 20 метраў. Можа менш, таму што это там это ж частка вала была, так? Пасля это зноў была у бок так званых татарскіх агародаў схіл. Гэта пакідала дваякае ўражанне. З аднаго боку это была замкавая гара, а з другога боку ішла ж наверх туды. Там яшчэ былі большыя валы гарадскія ўмацаванні, бастыёны, там, дзе цяпер шпалерная, ракаўская. Это з другого боку. Так. Адпаведна. Тым не менш, это месца называлася замкавай гарой, і з боку Свіслачы яно выглядала гарой. Значыць, калі залезці на дах этого спартового, як ён завецца, дома спорту, дом спорту, працоўныя резервы, трудовыя резервы. Значыць, калі мы нават узлезем на дах, все роўно мы яшчэ не будзем стаяць як бы на вяршыні этого узрытага, бо колькі там метраў 5-6 вышынёй, так? Значыць, так, это было яшчэ мінімум... Я думаю, то приблизно такое. Яшчэ 1-2 такіх будынкі адзін на адзін паставіць, каб злезшы на яго можна было стаць і паглядзець так, як людзі яшчэ 70 гадоў таму маглі бачыць Менск. Магчыма, так. Я думаю, што магчыма так. Гэта выглядае так. Невядомы Менск. Загадкі знікнення каханага гораду абмяркоўваюць карэнныя менчукі, доктар гісторыі Сяргея Бламейка і даследчык нацыянальных архіваў Сяргей Шупа. Трэба сказаць, што фактычна у старыя часы да 16 стагоддзя ў Менску быў яшчэ адзін стары горад. Ён быў на Траецкай гары. Некаторыя гісторыкі лічаць, што Менск там і утварыўся менавіта на Траецкай гары, там, дзе цяпер знаходзіцца оперны тэатр. Там было дзве царквы ў 14-16 стагоддзі існавалі асноўныя Святой Троіцы і Узнесенская і фарны касцёл Менскі. Все гэтыя будынкі былі драўляныя. І у выніку пажараў 16 стагоддзя і асабліва ў выніку нападаў маскоўскіх сярэдзіны 17 стагоддзя гэты стары горад, так сказаць, заняпаў. Але замак быў, уласна кажучы, на правым беразе Свіслачы, на гэтай горцы. А скажы, Траецкае прадмесце таксама лічыцца часткай Траецкай гары? У такім сэнсе? У гэтым сэнсе лічыцца так і часткай таго яшчэ старога гораду. Значыць, проста гэтая вуліца сённяшняя Богдановича проста разразала. Ці тады, можа, і не было? Ну, нешта было. Была. Там, конечно, была іншая планіроўка, мапаў вельмі шмат, і яна ўвесь час мянялася. Паколькі забудова пераважна была драўлянай, то вельмі лёгка за 20-30 гадоў мянялася трасіроўка вуліц. Плюс мы ведаем, што у тыя старыя стагоддзі Менск вельмі часта выгараў ледзь не да нуля. Так. Але чаму мы лічым каштоўным тую частку Менску, які называем сёння старым горадам, які знік у часе падзеяў сярэдзіны 20 стагоддзя, даваенных, ваенных і пасляваенных, то гэты стары горад быў каштоўны тым, што ён быў мураваны. Там знаходзілася адна з першых мураваных вуліц Менску, Касмадзем'янаўская. Я б сказаў, што яна была першай цалкам мураванай вуліцы. У канцы 17 стагоддзя яна ўжо была цалкам мураваная. Давай зноў жа ж проста вызначым яе. Касмадзем'янаўская, так калі выходзіш з цяперашняга праваслаўнага сабору, так? І па сходах спускаешся. Гэтая лесвіца з балюстрада, якая цяпер ёсць, яна фактычна перакрывае часткова трасу гэтай вуліцы. Яна пачыналася паміж двума гасцінымі дварамі, адзін з якіх сёння ёсць, вялікі гасцінны двор, або дом Шменкеля, як мы называем, там, дзе цяпер рэстарацыі, і паміж тым, который цяпер азначаны там нейкімі броўкамі і дзе фантанчык зроблены. Там яшчэ 20 гадоў назад стаялі будынкі, это малога гасціннага двара. Насупраць сабор. Так. Вот паміж імі пачыналася эта вуліца, якая крывой ламанай лініяй ішла ўніз, бліжэй да рэчкі. Туды яна выходзіла на ніжні рынак. Гэта вуліца Касмадзем'янаўская, бо унізе пры ёй стаяла царква уніяцкая Кузьмы і Дзем'яна. Таму яна так называлася. Добра, ну мы сабе трошкі па нейкіх старых здымках уяўляем сабе вось гэтыя ваколіцы і
Здаецца, там не было ніякіх такіх больш-менш выдатных будынкаў, якія захаваліся ў памяці, такіх нейкіх архітэктурных дамінантаў, нейкіх, я маю на ўвазе вось паміж, як казаў Смоліч. Калі спускаешься ўніз, вось ад Нямігі ідзеш на поўнач, у замчышча, вот на поўна это жоўтая царква Кацярынінская, это апошні такі відны будынак, а там нічога. Чаму гэтая менавіта частка Менска важная? Чаму ты выбраў засяродзіў на ёй сваю увагу? Вот ты сказаў, чаму яна важная? Таму што архітэктурная вартасць кожнага горада гістарычна складаецца фактычна з двух элементаў. Это гарадскія дамінанты і шараговая забудова. Ну, дамінанты это нейкія... Это храмы, палацы. Вежы, все. І шараговая гарадская забудова. І вось да гэтага часу гісторыкі і мастацтвазнаўцы пераважна звяртаюць увагу якраз на гэтыя дамінанты. Ратушы, саборы, кляштары там, або палацы. І, ў прынцыпе, это апраўдана, бо яны маюць вялікую мастацкую вартасць. Але шараговая гарадская забудова мае сваю функцыю. Вот гэтыя простыя мяшчанскія і або купецкія дамы. Бо яны ўтвараюць нешта важнае і не менш вартае для кожнага еўрапейскага гораду. Это гістарычнае гарадское асяроддзе. Бо менавіта вось гэтае гістарычнае гарадское асяроддзе стварае замкнутасць гарадской прасторы, камернасць яе. Яна вот, калі можна так сказаць, збалянсоўвае і завязвае дамінанты, падкрэслівае іх значнасць і мастацкія вартасці. Я б сказаў, што без гэтага шараговага гарадскога асяроддзя губляліся б дамінанты. На маю думку, вартасць шараговай забудовы гарадской, яно мае ідэалагічную функцыю, паколькі сведчыць пра цывілізацыйную прыналежнасць таго або іншага гораду. Вот сёння Менск, нягледзячы на тое, што ў ім барочныя там асталіся гэтыя цэрквы, але без гэтага асяроддзя ён ужо... Яны існуюць без кантэксту. Без кантэксту. І ты ўжо бачыш, што это ўжо Расія, дзе на горках часта будавалі, на голых горках храмы, так? І хочам мы таго, не хочам, але ў Менску ўзнікла такая сітуацыя. Таму это вельмі важна. Пры тым, што чаму ў Европе такога не ўзнікла, бо ў Европе ўжо з 1745 года, калі аўстрыйская імператрыца Марія Тэрэзія падпісала эдыкт аб ахове помнікаў, там ужо ахоўвалі помнікі. Я тут вот гляжу, у мяне ёсць недзе тут цытата нават. У гэтым эдыкце 1745 года пісалася: ніводзін мастак, скульптар ці архітэктар, ніводзін майстар ці прафесіянал, які мае дачыненне да аб'ектаў спадчыны ці сучаснага мастацтва, што з'яўляюцца грамадскім здабыткам і могуць быць пашкоджаныя ў працэсе рамонтных работ, не могуць праводзіць працы без папярэдняга вывучэння сутнасці як прапанаваных работ, так і самога твора членамі акадэміі. Это сур'ёзна, это ўжо этым займаліся акадэмікі ўжо ў 18 стагоддзі ў Европе. І эту практыку Аўстра-Вугоршчыны пазней пераняла практычна вся Европа за выключэннем бальшавікоў, так сказаць, савецкіх. Я б яшчэ хацеў дадаць тут не толькі вось гэтая сама прастора, самы той гістарычна-архітэктурны кантэкст ёсць у гэтых вось старых дамах недамінантных і ёсць нейкая свая спецыфічная эстэтыка, скажем, у трасіроўцы вуліц. Проста я памятаю у Вільню, калі спускаешься ці падымаешся па зарэчнай вуліцы праз зарэчча, літаральна кожныя 10-15 метраў істотна мяняецца перспектыва. Яна ўвесь час як змея віецца, і гэта стварае такі вельмі незвычайны эфект проста. І тая прастора кожны раз раскрываецца перад тобой, і штосьці падобнае было, калі меркаваць з захаваных фатаграфіяў у гэтай вуліцы Казмадзем'янскай. Я ведаю людзей, якія цікавяцца, захапляюцца гісторыяй вось такого старого. Знікла ў Менску. Это ледзь не адна з найбольш улюбёных вуліц, таму што яна таксама стварае такі эфект. Ты ідзеш, і кожныя 5-10 метраў перад табой раскрываецца нешта нечаканае. І вось такое штосьці. Так, менавіта, гэта я сфармуляваў так. Магчыма, это недакладна, але я это называю камернасцю гарадской прасторы. Так, яна яшчэ больш закрывае, таму што яна перспектывы вялікай, да. І у нас такіх вуліц было, конечно, некалькі, бо былі і завулкі яшчэ паміж рыбным рынкам, там і вуліцай Школьнай, былі праходы, гэтых вуліц было і не адна, і Завальная, і Падзамкавая, і Новамясніцкая былі крывымі, была Крывой Няміга,
Прага была крывой зыбіцкая гандлёвая, так што гэта там было. Ну, можна працытаваць таксама Сыракомлю. У нейкі момант такі падыход да перастварэння урбаністычнай прасторы як бы змяніўся нейкім іншым. Прыйшла Расія, так? Калі настал вось гэты пералом і калі пачала знікаць такая вось камернасць і калі пачалі пракладацца шырокія простыя лініі, якія адкрывалі прастору, як уже як бы беларус выйшаў з лесу і трапіў у стэп, я б сказаў так. Гэта пачалося адразу пасля прыходу Расіі ў канцы 18 стагоддзя. Пачалося ўсё з разборкі Менскага замку, а пасля ў 20-е гады 19 стагоддзя з'явіліся планы выпроствання вуліц. Нельга сказаць, гэтае пытанне не вывучанае. Мы не ведаем, колькі там было палітычнага аспекту, а колькі проста будаўнічага аспекту. Бо ў 19 стагоддзі, у канцы 18, пачатку 19 стагоддзя яшчэ панаваў класіцызм, так вуліцы хацелі мець роўныя і шырокія. Тое самае адбывалася і пазней у Парыжы ў 19 стагоддзі. Але беларускія гарады атрымалі рэгулярныя планы, многія. Фактычна пашанцавала толькі тады Вільні, часткова і горадні. А Менск атрымаў рэгулярны план і пачаў будавацца з простакутнымі такімі кварталамі. Гэта адбылося. На сённяшні момант гісторыкі не могуць яшчэ, бо няма спецыяльных даследаванняў, колькі там было палітычна, якую ролю адыграў той славуты заходні камітэт, які прыраўноўваў заходнія губерніі да расійскіх унутраных губерняў, колькі там было ідэалагічнага складніку, колькі проста гаспадарчага. Але ў кожным выпадку з пачатку 19 стагоддзя пачалося выпростваванне вуліц. Ну, але ў стары горад гэта не прыйшло. Это было ў часе пашырэння гораду на так званае новае место. Новае место, это недзе бліжэй да праспекту, сённяшняй мовай кажучы. Кастрычніцкі пляц так. сённяшні. Там, здаецца, і рынак быў новамесцкі. Быў рынак. І там ужо была зусім іншая сітуацыя. Нам пашанцавала ў гэтым сэнсе, што стары горад Менску захаваў тую старую планіроўку. І вельмі добра, што ты сказаў пра наогул трасу вуліц, бо паводле харты еўрапейскіх пра рэстаўрацыю і рэгенерацыю гарадоў самай каштоўнай з'яўляецца гарадская планіроўка. Калі нельга рэгенераваць помнік, няма дакладных дакументаў, то прапануецца проста аднаўляць аб'ём, але на тых трасах, якія існавалі, каб захаваць менавіта трасіроўку вуліц. І, в прынцыпе, пляны, якія існавалі яшчэ 20 гадоў назад, якія складаў Владзімір Папруга, менскія, яны пачыналіся з гэтай самай трасіроўкі. Найперш архітэктурна-планіровачную структуру аднавіць, пазначыць на мясцовасці, дзе ішлі тыя вуліцы. А пасля ўжо, калі можна, закрываць аб'ёмамі, тымі ці іншымі. Тое самае цяпер робіцца ў Дрэздане. Дамы не капіююць, не рэгенеруюць, стараюцца паўтараць толькі знешні іх выгляд. Это нельга назваць рэгенерацыяй кожнага канкрэтнага дома, але можна назваць рэгенерацыяй квартала. Ужо закрыта цалкам новы рынак у Дрэздане ў наш час цалкам ужо адноўлены. Мне здаецца, варта працытаваць для нашых слухачоў рэдкі тэкст Сыракомлі, які знаходзіўся таксама пад уплывам новых ідэяў 19 стагоддзя пра шырыню вуліц. Калі памятаю, ён параўноўваў Менск з Вільняй і не на карысць Вільні. Так, это праўда. Ён бы нас сёння не зразумеў. Але ён таксама параўноўваў і людзей, і норавы. Ён, скажам, казаў, што менскія модніцы абсалютна пабіваюць віленскіх, тут і адзяюцца лепш і ўсё такое. Але унутраны выгляд гораду вызначаецца акуратнасцю і парадкам, пісаў Сыракомля. Вуліцы шырокія, прамыя, дамы не заціснутыя, паветра чыстае, скрозь даступная павевам ветру, настолькі, што нават вуліцы, дзе жыве выключна габрэйская бедната, можна праходзіць без гідлівасці, якую, напрыклад, у нас у Вільні выклікаюць вуліцы Жмуцкая або Жыдоўская. Муры і бярвёны дамоў, пафарбаваныя ў белае, выглядаюць лепей, чым у Вільні, дзе рознакаляровая стракатасць камяніц рэдка дадае, а часцей псуе выгляд
найпрыгажэйшага будынка. На вуліцах няма тлуму, бо ўсім тут прасторна, а будынкі найбольш важнага значэння не засланяюцца суседнімі і выступаюць ва ўсёй сваёй велічы. Усё тут чыстае, новае, Я чакаў прыгожае. слова чыстае. Так, усё тут чыстае, новае, прыгожае, што напраўду імпануе сваёй еўрапейскасцю таму, хто, як мы, прыехаў з Вільні, і чыё вока прывыкла да беспрэтэнзійнай фізіяноміі сціснутых, заслоненых адзін адным дамоў, ад якіх вее духам векавой старажытнасці. Ну, І як вось ты гэта тут- сёння Да. пракаментуеш, мне Але цікава. зараз, а далей Сыракомля піша пра Менск, пра прадмет нашай сённяшняй гаворкі. Тут жа нешта падобнае знойдзеш толькі калі спусцішся Ага. з высокай рынку, каля касцёлу Бернардынаў да рынку, што завецца нізкім, дзе нашмат больш людскога тлуму, цеснаты і дзе часта забудовы нагадваюць сваёю архітэктурою старыя часы і старыя звычаі. Вось ён адным сказам апісаў ніжні рынак і ўсе яго ваколіцы, которые мелі крывыя вуліцы, кантрафорсы ў дамах, частыя аконныя рамы, дубовыя брамы, дахоўку і ўсё астатняе. Стар'ё нейкае, карацей. Так. Для Сыракомлі гэта было старое, а для нас сёння это найкаштоўнае, пра што мы, уласна кажучы, гаворым і па чым тужым. Невядомы Менск. Гісторыя знікнення. Наступны падкаст Сяргея Абламейкі і Сяргея Шупы праз тыдзень. Падпішыцеся. Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. свабода.орг. Ваша свабода.